Вітаю усіх! Ну што ж, сёння мы разбіраем ідэю з, скажем так, даволі правакацыйнай назвай. Яна апісвае адзін вельмі незручны псіхалагічны жэст. Мы паглядзім, чаму спроба проста наблізіцца да нейкай вялікай справы часам ператвараецца ў прапанову власнай нікчемнасці. І галоўнае, што насамрэч за гэтым хаваецца. І вось гэтая цытата з крыніцы, яна, па сутнасці, і задае ўсю дылему. У ёй уся соль. Гэта ж пра розніцу паміж сапраўдным жаданнем расці, якое, зразумела, патрабуе намаганняў, і, простым жаданнем камфорту ад блізкасці да гэтага росту. Гэта выбор. Ці то грэцца за вогнішча, ці то самому стаць тым, хто нясе агонь далей. Добра, вось наш план на сёння. Прабяжымся па 5 ключавых пунктах. Пачнем з 2 розных шляхоў да ведаў, потым паглядзім, як людзі заглушаюць свой унутраны голас, далей разбяром сам гэты жэст прапановы бескарыснасці, а потым паглядзім, як гэта ўплывае на грамадства і, нарэшце, якое ж рашэнне прапануе аўтар. Так, пачнем з першага. Як жа людзі вуголе падходзяць да веда, ці да настаўніка? Аўтар сцвярджае, што ёсць 2 фундаментальна розныя шляхі. І выбар аднаго з іх, па сутнасці, вызначае всё астатняе. І вось тут, ведаеце, крыецца самае главнае адрозненне. Першы тып шукальніка, ён адчувае гэты разрыў паміж сабой цяперашнім і тым, кім ён можа стаць. І гэты дыскамфорт яго мабілізуе. А другі тып, ён проста хоча быць побач, каб атрымаць долю камфорту, не прыкладаючы намаганняў. Адзін дзейнічае, другі шукае апраўдання. Цікава, у якім з гэтых вобразаў мы пазнаёмім сябе? Добра, але чаму? Чаму увогуле нехта свядома выбірае стагнацыю замест росту? Давайте зазірнем глыбей у той унутраны механізм, які дазваляе заглушыць голас, што патрабуе неадкладных змен. І тут аўтар прапануе вельмі цікавы, нават незвычайны погляд на тое, што такое сумленне. Гэта, маўляў, не проста нейкае там пачуццё віны. Не. Гэта унутраны інструмент. Такая сабе сігналізацыя, якая кажа: «Гэй, ты не там, дзе мусіш быць». Гэта балюча, так, але гэта абсалютна неабходны сігнал для самакарэкцыі. І як жа заглушаецца гэты голас? Крыніца вылучае, па сутнасці, 3 такія, скажем, анестэтыкі. Спачатку ідзе самае простае – адцягненне ўвагі. Потым больш хітрая штука – шызатэрыка. Гэта калі праблема не проста ігнаруецца, а атрымляе нейкую прыгожую псевдадуховную назву. А на прыкранцы, калі і гэта не дапамагае, ідзе ўжо хімічны спосаб зрабіць невыносную пустэчу хоць трохі стрывалай. Вось. Мы і падайшлі да самага цэнтра, да таго самага жэсту, які і даў назву нашаму разбору. Што гэта наагул значыць прапанаваць уласную бескарыснасць як нейкі ўнёсак у вялікую справу? Але што гэта насамрэч за прапанова такая? Перш чым капаць глыбей, давайте проста спытаем, а што за ёй стаіць? Што насамрэч чалавек хоча атрымаць, прапануючы тое, што па вызначэнні не мае ніякай каштоўнасці? І вось тут аўтар, трэба сказаць, бязлітасна разбірае гэтую прапанову на часткі. Паглядзім, што даецца ўзамен, а нічога. Проста просьба выдаткаваць рэальны рэсурс на ўяўны вынік. Які рэсурс просяць людзей, якія ўжо праваліліся? І што атрымліваецца ў выніку? Проста дэкарацыя. Ілюзія нейкага руху без сапраўднага жыцця. Так, з індывідуальным узроўнем зразумела. А што далей? А далей мы ўбачым, як гэтая асабістая мадэлька паводзін вырастае да маштабаў цэлага грамадства, як з індывідуальнай капітуляцыі нараджаюцца сацыяльныя інстытуты, якія гэту ж стагнацыю і умацоўваюць. І вось тут, напэўна, самая ключавая і, самая правакацыйная думка ва ўсім тэксце. Аўтар сцвярджае, што цэлая інстытуцыйная рэлігія – гэта, па сутнасці, адказ на запыт вось гэтых самых капітулянтаў. Тых, хто хоча духовнага камфорту без асабістых намаганняў. Бо жывое вучэнне патрабуе «змяніся», а інстытут проста прапануе «належ нам». І трэба разумець, што кошт такой стагнацыі, ён не проста асабісты, ён цывілізацыйны. Аўтар нават называе гэта анталагічным злачынствам супраць будучыні. Падумайце толькі, кожны рэсурс, выдаткованы на імітацыю, ён жа забіраецца ў сапраўднага рэальнага развіцця. Добра, з дыягназам усё ясна.
А што рабіць? Якое ж рашэнне прапануе крыніца? І вось тут мы падходзім да самага, мабуть, цяжкага моманту, да акту цэласнасці, які патрабуе пэўнай мужнасці. І гэты сапраўды непросты выбар. Бо, здавалася б, сумленна адмовіць – гэта жорстка, а працягваць цярпець з ветлівасці – гэта нібыта добра. Але аўтар пераварачвае ўсё з ног на галаву. Бо працягваць кантакт без выніку значыць проста падтрымліваць ілюзію. А вось сумленная адмова, хоць яна і балючая, якраз і дае шанс на рэальныя змены. У выніку ўсё зводзіцца да аднаго. Ведаеце такога халоднага, амаль інжынернага крытэрыя – ККД – каэфіцыент карыснага дзеяння. У свеце, дзе наш час і энергія рэсурсы абмежаваныя, іх трэба укладаць туды, дзе ёсць рэальная аддача. Гэта вельмі прагматычны, нават тэхнакратычны погляд на развіццё. І пасля ўсёга гэтага аналізу, пасля ўсіх гэтых разважанняў, фінальны вывад, ён прамы і бескампрамісны. Пасля ўсіх тлумачанняў застаецца толькі адно – дзеянне. Не шукаць цяпла, не перакладаць адказаннасць, не апраўдвацца, проста ўзяць задачу і выканаць яе. Ну і напрыканцы гэтае пытанне застаецца з намі. Аўтарская думка ператвараецца ў выбар, які так ці інакш стаіць перад кожным. Кожны зроблены крок – гэта альбо пошук звыклага цяпла, альбо спроба несці агонь. Дзякуй, што прайшлі гэты шлях разважанняў разам.